Патрыятызм – гэта не толькі інфармацыйныя гутаркі. Так, да прыкладу, беларускі металургічны завод пры выпуску новай інавацыйнай прадукцыі выкарыстоўвае унікальныя беларускія арнаменты, што дазваляе выказаць любоў да роднай зямлі праз выпускаемы тавар. Ужо традыцыйна сродкі масавай інфармацыі – лакаматыў патрыятычнага выхавання насельніцтва. Відэа ў інтэрнэце і стужкі навінаў у сацыяльных сетках сталі неад'емнай часткай жыцця большасці беларусаў. Менавіта таму ў сферы патрыятычнага выхавання інтэрнэт-рэсурсы становяцца аднымі з асноўных. Акрамя віртуальнага жыцця не патрэбна забывацца і аб рэальным. Менавіта таму адзін з галоўных фактараў адраджэння гісторыі. Мемарыяльныя комплексы і брацкія магілы – вось тыя сведкі памяці і захавальнікі любові да роднай зямлі. Рэалізацыя праграмы патрыятычнага выхавання насельніцтва знаходзіцца на завяршаючай стадыі. Менавіта таму зараз асабліва важна кожнаму лакальна пераглядзець падыходы і зрабіць тое, што не паспелі, бо патрыятызм – гэта аснова суверэннай дзяржавы.